Духа Святога Твайго. Прыйдзі, мы Цябе чакаем. Прыйдзі, да пякнога дня святло, клічам прыйдзі, і няхай будзе радасць Духа Святога Твайго. У імя Айца і Сына, і Духа Святога. Амэн. Пан з вамі. І з духам тваім. Гэту святую Імшу праз заступніцтва святога Арханёла Міхала адпраўляем ва ўсіх тых інтэнцый, якія мы прадставілі добраму і міласэрнаму Богу. Перапросім за ўсе нашы грахі, каб мы маглі з чыстым сэрцам скласці гэтую найсвяцейшую ахвяру. Спавядаюся Богу Усемагутнаму І вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі, думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Мая віна, мая віна, мая вельмі вялікая віна. Таму прашу Найсвяцейшую, заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне да Пана Бога нашага. Няхай змілуецца над намі Бог Усемагутны, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Амэн. Пане, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Хрысце, змілуйся над намі. Хрысце, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Молімся. Усемагутны Божа, пакорна Цябе просім, навучы нас быць разважлівымі, каб словам і чынам выконвалі тое, што Табе даспадобы. Праз Пана нашага Езуса Хрыста, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе вякі вечныя. Амэн. Чытанне кнігі мудрасці Сіраха. Сыне, калі збіраешся служыць Пану, рыхтуй сваю душу да выпрабавання. Зрабі шчырым сэрца сваё і будзь трывалы, не губляй раўнавагі ў час нядолі. Прыхіліся да Пана і не адступайся, каб узвялічаным быць напрыканцы сваіх дзён. Трымай усё, што цябе спасцігае, а ў зменлівы час прыніжэння твайго будзь цярплівы. Бо золата выпрабоўваюць у агні, а людзей, прыемных Пану, у гарніле прыніжэння. Вер яму, і ён падтрымае цябе. Выпрастай шляхі свае і спадзявайся на яго. Вы, што баіцеся Пана, чакайце міласэрнасці яго і не адхіляйцеся, каб вам не ўпасці. Вы, што баіцеся Пана, паверце яму, і не прападзе вашая ўзнагарода. Вы, што баіцеся Пана, спадзявайцеся на дабро, на вечную радасць і міласэрнасць. Паглядзіце на даўнія пакаленні і ўбачце, хіба зведаў сорам той, хто верыў у Пана? Хіба застаўся пакінутым той, хто трываў у боязі Пана? Хіба пагардзіў Пан хоць некім, хто заклікаў яго? Бо Пан літасцівы і міласэрны, ён адпускае грахі і ратуе ў час нядолі. Гэта Слова Божае. Дзякуем Пану Богу. Спадзявайся на Пана, даручы яму шлях свой. Спадзявайся на Пана, даручы яму шлях свой. Спадзявайся на Пана і чыні дабро, жыві на зямлі і выхоўвай вернасць. Радуйся Пану, і Ён споўніць жаданні твайго сэрца. Спадзявайся на Пана, даручы яму шлях свой. Пан Ведае дні без заганды, і спадчына іх будзе трываць вечна. Не будуць асаромлены ў ліхую часіну, і ў дні голаду насычаны будуць. Спадзявайся на Пана, даручы Яму шлях свой. Ухіляйся ад зла і чыні дабро, і будзеш жыць навекі. Бо Пан любіць правасуддзе і не пакідае сваіх верных. Яны навекі будуць захаваны, а патомства бязбожнікаў будзе знішчана. Спадзявайся на Пана, даручы Яму шлях свой. Збаўленне справядлівых паходзіць ад Пана, Ён святыня іхняя ў час уціску. Пан ім дапаможа і ўратуе, Ён вызваліць іх ад грэшнікаў і збавіць, бо яны на Яго спадзяюцца. Спадзявайся на Пана, даручы Яму шлях свой. Алілуя, алілуя, алілуя. Алілуя, алілуя, алілуя. Няхай я не буду хваліцца нічым, акрамя крыжа Пана, праз якога свет укрыжаваны для мяне, а я для свету. Алілуя, алілуя, алілуя. Пан з вамі. І з духам тваім. Чытанне Святога Евангелля паводле Марка. Слава Табе. У той час Езус і Яго вучні выйшлі і праходзілі праз Галілею, і Ён не хацеў, каб нехта ведаў, бо вучыў сваіх вучняў і казаў ім, што Сын Чалавечы аддадзены будзе ў рукі людзей, і заб'юць Яго, і забіты ўваскрэсне праз 3 дні. Але яны не разумелі гэтых словаў, а баяліся ў Яго спытацца. Прыйшоў Ён у Кафарнаум, і калі быў у доме, спытаўся ў іх: «Пра што па дарозе вы разважалі?» Яны маўчалі, бо па дарозе разважалі паміж сабой, хто большы. Сеўшы, Ён паклікаў 12 і сказаў ім: «Калі хто хоча быць першы, няхай будзе з усіх апошнім і усіх слугою». Потым узяў дзіця, паставіў сярод іх і, абняўшы яго, сказаў ім: «Хто прымае аднаго з такіх дзяцей у маё імя, той мяне прымае, а хто мяне прымае, той не мяне прымае, але таго, хто паслаў мяне». Гэта слова Пана. Хвала Табе, Хрысце. Трываем у кнігі «Мудрасці Сіраха». Сёння пачулі такія словы: «Сыне, калі збіраешся служыць Пану, падрыхтуй сваю душу да выпрабаванняў». Сапраўды, чытаючы розныя каментарыі, не толькі да гэтага ўрыўка, але таксама для слова «слуга Пану», бо служыць Пану значыць быць слугою Пану, азначае, што трэба прыгатовіцца на тое, што трэба трошкі папрацаваць, трошкі адрачыцца ад свайго жыцця, прыняць не толькі дабро, але і зло. Як памятаем, Пан Езус будзе ў прыпавесці гаварыць, Што калі вернецца слуга твой з поля, які працаваў, і скажаш яму: «Дружа, сядзь», а сам будзеш яму служыць? Но не, не на гэта ёсць слуга. Сам на пачатак сядзеш, каб слуга цябе абслужыў, а затым можа заняцца і сабой, калі хоча. Дык вось гэта і ёсць, сыне, калі збіраешся служыць Пану, czyli быць слугой, падрыхтуй сваю душу да выпрабаванняў. Да выпрабаванняў. Ведаем, што слугі не имели добрага жыцця, вельмі цяжкае мелі жыццё, над слугамі издзяваліся, слугоў папіхалі і на слугоў, калі штосьці не так было, скідалі таксама віну, каб кагосьці абвінавачыць, гаворыць па-армейску, салдат бушлату або ж фалшыўку не скажа. Таксама і тутака. Такім бушлатам былі слугі, былі падатныя на ўсё, і нікому ўжо не маглі сказаць, але трэба было гэта прыняць і выконваць далей свае абавязкі. Зрабі шчырым сэрца сваё і будзь трывалы. Да чаго? Да выпрабаванняў, якія прыйдуць. Рабі ўсё за шчырага сэрца і будзь вытрывалы. Не губляй раўнавагі ў час нядолі. Прыгожыя словы. У «Мудрасці Сіраха» сказана, як мы у нашым смутку, у нашым выпрабаванні павінны паступаць. Ці унываць? Не. Ці плакаць? Не. Бо гэтым унываннем, гэтым плачам нічога не зменім, а толькі самі сябе падбудуем горш сваю сітуацыю, сябе наставім горш, так можна было б сказаць, псіхалагічна. Але у кожнай сітуацыі чалавек павінен бачыць канцовае дабро, якое ён там дзесьці паявіцца у перспектыве ўсіх гэтых спраў, якія будуць зробленыя. І поэтому «Мудрасць Сіраха» гаворыць, што трэба шчырым сэрцам рабіць сваё і быць утрывалым у гэтым. Але таксама памятаць, не губляць раўнавагі, памятаць, якое твоё пакліканне, якое ёсць маё пакліканне, каб я так лёгка не паддаваўся і не унываў у жыцці, як усе унываюць. Каб я умеў праціставіцца нурту, можа, сучаснага свету, які дзесьці шмат наракае, які дзесьці, можа, адкідае Пана Бога, які дзесьці бы хацеў сказаць, што ўсё тое зло, якое ёсць на мне, альбо ўсе гэтыя цяжкасці, хваробы, якія на мне трымаюць, гэта ўсё віна Пана Бога. Бо калі добрае, то чалавек прыпісвае сабе, памятаеце, гаварыў пра гэта. А калі зло, то мы прыпісваем так лёгка Пану Богу і Пана Бога абвінавачваем. Чаму мы не праслаўляем Пана Бога за тое дабро, якое нам удаецца зрабіць, а праслаўляем самых сябе, указваем, паказваем толькі на сябе? Далей «Мудрасць Сіраха» гаворыць: прыхіліся да Пана і не адступайся, каб узвялічаным быць напрыканцы сваіх дзён. Вось, калі ласка, і сэнс, каб вытрымаць ва ўсім, трэба прыхіліцца да Пана. Быць блізка. Даклеіцца, можна сказаць, прывязацца іначай да Пана. Куды ён пойдзе, і туды цябе пацягне. Другога выхаду няма. Тут куды ён цябе пацягне, каб ведаць гэта, каб быць узвялічаным напрыканцы сваіх дзён. Каб быць узвялічаным напрыканцы сваіх дзён. Просім затым, браты і сёстры, каб мы умелі прыняць паставу слугі, пра якога сёння піша «Мудрасць Сіраха», бо ў гэтай паставе слугі ёсць мудрасць Божая. Памятаеце, учора сказаў першыя словы учарашняга чытання, якога мы прачыталі: усялякая мудрасць паходзіць ад Бога, і яна застаецца з ім навекі. Гэта і сэнс гэтых слоў, якія мы таксама сёння чытаем, каб памятаць, у чым праяўляецца мудрасць Божая, каб мы яе, ідучы праз жыццё, не загубілі. Мы сустракаем Бога ў людзях, якім патрэбна наша дапамога, таму молімся за іх. Молімся за Хрыстовы Касцёл, каб праз абвяшчэнне свету Евангелля Ён вёў усіх людзей да сустрэчы з Богам. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за тых, каму Хрыстус даручыў уладу ў сваім Касцёле, каб ім узмацняць. узмацняў дух служэння братэрскай любові. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за ўсіх нашых дабрадзеяў, каб яны атрымалі ўзнагароду за дабро, якое нам учынілі. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за тых, хто ў выніку жыццёвых выпрабаванняў адышоў ад веры, каб яны адчулі ў сваім сэрцы голас міласэрнага Айца, які кліча іх да навяртання. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нас, сабраных на гэтай святой Імшы, каб мы адважна вызнавалі нашу веру. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся пра заступніцтва святога Арханёла Міхала ва ўсіх інтэнцыях, якія мы прадстаўляем для жывых Божага благаслаўлення, здароўя душы і цела, навяртання да Пана Бога, выйсця з розных залежнасцяў сучаснага свету, а для памерлых радасці ў валадарстве разам з уваскрослым Панам. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Дзякуем Табе, добры Божа, што Ты выслухоўваеш нашы малітвы, учыні, каб мы распазналі ласкі, якія Ты нам даеш праз Хрыста Пана нашага. Амэн. Нашы ахвяры прымі, Божа, што складаем на алтар Табе. З верай і надзеяй Твае просім, а дары любоўю, хай душа Табой жыве. Дай пазнаць нам волю Тваю, Пане, хочам жыць паводле слоў Тваіх. Без Цябе мы пыл і марны, цемры без Цябе, хай шлях нам асвяці. Маліцеся, каб маю і вашу ахвяру прыняў Бог Айцец Усемагутны. Няхай Пан Бог прыме ахвяру з рук Тваіх на праслаўленне і хвалу імя Свайго, а таксама на карысць нам і ўсяму Касцёлу Святому. Божа наш Ойча, з належнаю пашанаю складаючы найсвяцейшую ахвяру, пакорна Цябе просім, каб яна была Табе даспадобы, каб яна была Табе на хвалу, а нам на збаўленне. Праз Хрыста Пана нашага. Амэн. Пан з вамі. І з духам Тваім. Угору сэрцы. Узносім іх да Пана. Дзякуем Пану Богу нашаму. Годна гэта і справядліва. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы, святы Ойча, заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку праз умілаванага Сына Твайго Езуса Хрыста. Ён Слова Тваё, праз якое Ты ўсё стварыў, Яго ўцялоўленага Духа Святога і народжанага з Панны Марыі, Ты паслаў нам як Збаўцу і Адкупіцеля. Ён, спаўняючы Тваю волю, набыў для Цябе народ святы, распасцёр на крыжы свае рукі, каб смерць перамагчы і аб'явіць з мёртвых паўстанне. Таму з анёламі і з усімі святымі мы праслаўляем Цябе разам з імі, усклікаючы. Святы, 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 Пан Бог усемагутны, неба і зямля поўныя хвалы Тваёй. Асанна на вышынях, благаслаўлёны той, хто прыходзіць у імя Пана. Асанна на вышынях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці, просім Цябе, асвяці гэтыя дары працою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі добраахвотна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэралі, узяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх Крыві Маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на Маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обещаем смерть Твою, Пане Иисус, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего прыйсця. Вспоминаючы смерць і з мёртвых паўстанне Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табой і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых Цела і Кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра Касцёл Твой, рассеяны па ўсім свеце, удасканаль яго ў любові разам з Папам нашым Францішкам, біскупам нашым Юзафам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў ласцы Тваёй адышоў з гэтага свету, і дазволь ім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Юзафам, яе абраннікам, са святымі апосталамі, святым Арханёлам Міхалам, Янам Паўлам II і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Хрыста. Праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце, Табе, Божа Ойча Усемагутны, у еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала праз усе векі вечныя. Молімся да Айца Нябеснага, як нас навучыў Езус Хрыстус: Ойча наш, который есть в небе, святися имя Твое, приди володарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штодзённага дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим. И не уводь нас у спокусу, але избавь нас от злого. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога. Дай ласкава супакой у дні нашыя, дапамажы нам міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваны ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця Збаўцы нашага Езуса Хрыста. Бо Тваё валадарства і моц і хвала навекі. Пане Езу Хрысце, Ты сказаў апосталам Тваім: «Супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам». Просім, не зважай на грахі нашыя, але на веру Касцёла Твайго, і будзь ласкавы згодна з Тваёй воляй адарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі. І з духам Тваім. Перадайце бліжняму знак супакою. Які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, адары нас супакоем. Вось Баранак Божы, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету. Благаслаўлёныя, пакліканыя на вячэру Ягоную. Пане, я не варты, каб Ты ўвайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа мая. Нет найцішэйшы, адамні сваім маўчаннем, скрывянелай пустыні, завялі маю зямлю. Нет найцішэйшы, адамні сваім маўчаннем, скрывянелай пустыні, завялі маю зямлю. Агарні мяне, каб як ты стаўся хлебам. Агарні мяне, каб як ты стаўся хлебам. Благаславі, як падаві, паміж тымі, хто прагне. Благаславі, як падзялі, паміж тымі, хто прагне. Хлеб найцішэйшы, агарні сваім маўчаннем, скрывянелай пустыні, завялі маю зямлю. А крышынкі тыя, якія застануцца, а крышынкі тыя, якія застануцца, прадай тым, хто не верыць у сваё прагненне, раздай тым, хто не верыць у сваё прагненне. Хлеб найцішэйшы, агарні сваім маўчаннем, скрывянелай пустыні, забяры маю зямлю. Молімся. Міласэрны Божа, учыні, каб мы дасягнулі збаўлення, задатак якога атрымалі ў гэтым сакраманце, праз Хрыста Пана нашага. Амэн. Святы Арханёле Міхале, Беражы нас у змаганні, будзь нам абаронай супраць спакусы і пастак злога духа. Пакорна просім, няхай яго знішчыць Пан Бог, а ты, князю войска нябеснага, магутнасцю Божай, скінь у пекла шатана і іншых злых духаў, якія на згубу душ снуюць па свеце. Амэн. Усведамляючы сваю безгранічнасць, просім Цябе ў нашых інтэнцыях, якія мы носім у глыбіні свайго сэрца. Дзякуем за ўсе ласкі, якія атрымоўваем кожнага дня. Дзякуем за Тваю мудрасць, якую нам даеш, неспасціганню, што мы ў важных момантах нашага жыцця замест, можа, часта таго, каб выбраць зло, выбіраем дабро. Будзь праслаўлены, Пане Божа, за сваю любоў, якою нас абдараваў, за тое, што захацеў застацца з намі ў кавалку гэтай белай хостыі. І кожны дзень на алтарах усіх свету прыходзіш, каб ахвяраваць самога сябе за нас. Учым Цябе за гэта праслаўляць. Божа, прыйдзі мне на дапамогу. Пане, паспяшы мяне на ратунак. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому. Як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Амэн. Належную пашану аддайма Пану. Хай Пану. Са святым Арханёлам Міхалам і хорам Серафімаў. Праслаўляем Цябе, Божа. Са святым Арханёлам Міхалам і хорам Серафімаў. Праслаўляем Цябе, Са святым Арханёлам Міхалам і хорам Серафімаў. Праслаўляем Цябе, Божа. Святы Арханёле Міхале, вястуне Божай славы, Маліся за нас, за Божага Сына. Належную пашану аддайма Пану. Каралю анёлаў. Са святым Арханёлам Міхалам і хорам Хэрувімаў. Праслаўляем Цябе, Божа. Са святым Арханёлам Міхалам і хорам Хэрувімаў. Праслаўляем Цябе, Божа. Са святым Арханёлам Міхалам і хорам Хэрувімаў. Праслаўляем Цябе, Божа. Святы Арханёле Міхале, вястуне Божай славы, Маліся за нас, за Божага Сына. Належную пашану аддайма Пану. Каралю анёлаў. Са святым Арханёлам Міхалам і хорам Жонаў. Праслаўляем Цябе, Божа. Са святым Арханёлам Міхалам і хорам Тронаў. Праслаўляем Цябе, Божа. Са святым Арханёлам Міхалам і хорам Тронаў. Праслаўляем Цябе, Божа. Святы Арханёле Міхале, вястуне Божай славы, Маліся за нас, за Божага Сына. Належную пашану аддайма Пану. Каралю анёлаў. Са святым Арханёлам Міхалам і хорам Панаванняў. Праслаўляем Цябе, Божа. Са святым Арханёлам Міхалам і хорам Панаванняў. Праслаўляем Цябе, Божа. Са святым Арханёлам Міхалам і хорам Панаванняў. Праслаўляем Цябе, Божа. Святы Арханёле Міхале, вястуне Божай славы, Маліся за нас, за Божага Сына. Належную пашану аддайма Пану. Каралю анёлаў. Са святым Арханёлам Міхалам і хорам Валадарстваў. Праслаўляем Цябе, Божа. Са святым Арханёлам Міхалам і хорам Валадарстваў. Праслаўляем Цябе, Божа. Са святым Арханёлам Міхалам і хорам Валадарстваў. Праслаўляем Цябе, Божа. Святы Арханёле Міхале, вястуне Божай славы, Маліся за нас, за Божага Сына. Належную пашану аддайма Пану. Каралю анёлаў. Са святым Арханёлам Міхалам і хорам Магуцяў. Праслаўляем Цябе, Божа. Са святым Арханёлам Міхалам і хорам Магуцяў. Праслаўляем Цябе, Божа. Са святым Арханёлам Міхалам і хорам Магуцяў. Праслаўляем Цябе, Божа. Святы Арханёле Міхале, вястуне Божай славы, Маліся за нас, за Божага Сына. Належную пашану аддайма Пану. Каралю анёлаў. Са святым Арханёлам Міхалам і хорам Княстваў. Праслаўляем Цябе, Божа. Са святым Арханёлам Міхалам і хорам Княстваў. Праслаўляем Цябе, Са Божа. святым Арханёлам Міхалам і хорам Княстваў. Праслаўляем Цябе, Божа. Святы Арханёле Міхале, вястуне Божай славы, Маліся за нас, за Божага Сына. Належную пашану аддайма Пану. Каралю анёлаў. Са святым Арханёлам Міхалам і хорам Арханёлаў. Праслаўляем. Арханёлам Міхалам і хорам арханёлаў. Праслаўляем Цябе, Божа. Са святым Арханёлам Міхалам і хорам арханёлаў. Праслаўляем Цябе, Божа. Святы Арханёле Міхале, вястуне Божай славы, Маліся за нас, за Божага Сына. Належную пашану аддайма Пану. Каралю анёлаў. Са святым Арханёлам Міхалам і хорам анёлаў. Праслаўляем Цябе, Божа. Са святым Арханёлам Міхалам і хорам анёлаў. Праслаўляем Цябе, Божа. Са святым Арханёлам Міхалам і хорам анёлаў. Праслаўляем Цябе, Божа. Святы Арханёле Міхале, вястуне Божай славы, Маліся за нас, за Божага Сына. Са святым Арханёлам Міхалам праслаўляем Цябе, Пане, на ўсіх алтарах свету. Са святым Арханёлам Габрыэлем дзякуем Табе, Божа, за цуд уцелаўлення. Са святым Арханёлам Рафалам молімся за народ, які пілігрымуе да нябеснага валадарства. Са сваім анёлам-ахоўнікам перапрашаем Цябе, Божа, за нашы грахі. Серафімы, херувімы, троны, панавання, валадарствы, магуцця, княствы, арханёлы і анёлы, благаслаўляйце Пана навекі. Амэн. Святы Божа, Святы моцны, святы несмяротны, змілуйся над намі. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, змілуйся над намі. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, змілуйся над намі. Ад пажару, голаду, вайны і заразы барані нас, Божа. Ад раптоўнай і неспадзяванай смерці сцеражы нас, Божа. Мы грэшныя, Цябе, Бога, просім, выслухай нас, Божа. Малітва да святога Арханёла Міхала, апекуна Беларусі. Святы Арханёле Міхале, князю войскаў анёльскіх, прыйдзі на дапамогу людзям, якім пагражае сіла цемры, мы ж былі створаны на падабенства Божае, адкупленыя праз жыццё, смерць і ўваскрашэнне Езуса Хрыста, Сына Божага, прызначанага на святыню Божую, каб прабываў у іх Дух Святы. У Табе, святы Міхале, Касцёл мае свайго абаронцу і апекуна. Ты вядзеш збаўленых да нябеснага шчасця. Прасі Бога аб супакоі, каб перамог уладу сатаны сеявіту хаоса і каб не дазволіў трымаць людзей у няволі і шкодзіць Касцёлу. Няхай беззаганная Панна, апранутая ў сонца каралева анёлаў, праз цябе струшчыць галаву антыхрысту і абароніць сваіх земных дзяцей ад яго варожага ўплыву. Святы Арханёле Міхале, абаронца хвалы Найвышэйшага, занясі нашыя просьбы да Бога і выпрасі для нас Яго міласэрнасць. Беражы нас у змаганні супраць спакусаў і пастак злога духа. Будзь нам абаронаю, князю войска нябеснага, моцаю Божаю скінь у пекла сатану і іншых злых духаў, якія на згубу душ снуюць па свеце. Паспрыяй, каб мы праз усю вечнасць былі вернымі Твайму закліку. Хто ж, калі не Бог? Амэн. Таямніцу сакрамента. Ускоряй наши отцы, тратить мост века, Боже, новый заповед, что нам розум не тлумачить, святло веры принесе. Богу. вечнаму Тройцы, праслаўленне і хвала, і Айцу, і Сыну разам, Творцу вечнага жыцця, Духу, што ад Іх паходзіць, Даўцу вечнага святла. Амэн. Молімся. Божа, Ты ў найсвяцейшым сакраманце пакінуў нам успамін сваёй мукі. Просім Цябе, дапамажы нам так ушаноўваць святыя таямніцы Твайго Цела і Крыві, каб мы заўсёды адчувалі сляпё Твайго адкуплення, які жывеш і валадарыш з Богам Айцом у еднасці Духа Святога, Бог праз усе вякі вечныя. Амэн. Семинарий.